Вёска Высацк, Слонімскі раён, Гродненская вобласць, Рэспубліка Беларусь. Дарэчы, мясцовыя жыхары гэту вёску называюць Высацак. Ну дык што, панства, пойдзем паглянем, што тут цікава. Апошніх гаспадароў Высацка вядома вельмі мала. Вядома, што ў 1840-х годах тут уладарыў Іосіф Ельскі. А напрыканцы 19 стагоддзя тут жыла такая пані Кернаўская. Высацк ёй належаў. Кажуць, гэта была вельмі цікавая жанчына. Яна ўсё сваё жыццё чакала свайго прынца на белым кані. Але так і не дачакалася. Так адна яна і састарылася. І, кажуць, у старасці стала такая, ну, такая скупая, злосная такая бабуля была яна. Ні з кім размаўляць не хацела. Ну і тады тут было шмат яўрэяў жыло. Ну і вось неяк яны знайшлі падыход да гэтай пані Кернаўскай і падпісалі з ёй дамову, што калі яна памрэ, то весь маёнтак адыходзіць ім. Ну, как казалі, што вось, баба, вы не перажывайце, мы вас даглядзім да смерці, ўсё, толькі падпішыце і пахаваем, як трэба, ўсё будзе як мае быць. Ну, паперу гэту падпісалі, а баба жыве. Жыве год, жыве два, жыве пяць, жыве 10 гадоў, не памірае. Ну і тады што пачалі рабіць? Пачалі, як яна спіць узімку, дык адчыняць вокны, ну, каб скразняком яе прадула. Ну, і ўсё ж такі баба застудзілася і памёрла. Ну, вось такую цікавую гісторыю распавялі мне мясцовыя тут жыхары. Дарэчы, вось гэты мост тут пабудаваны, кажуць, быў менавіта пры пані Кернаўскай. Разлилась, разлилась речка быстрая, разлилась, разлилась речка быстрая. Через тую речку перекладинка ляжет, через тую речку перекладинка ляжет. Праз Высацк працякае рэчка Іса, і тут шмат азёр, і вадзяныя млыны тут былі спакон веку. І вось гэты вось млын захаваўся з тых старажытных часоў. Ён быў пабудаваны на старым месцы ў 1930 годзе. Ён быў крыты раней чарапіцай, а на чарапіцы так было напісана 1930. І вось гэты млын, панства, ён працаваў пры паляках, пры немцах, пры саветах і працуе і сёння. Раз на тыдзень сюды прыязджае млынар, і мясцовыя жыхары вельмі ганарацца, што іхні млын працуе як і колісь на жарнавах. Так што калі у вас не будзе дзе змалоць збожжа, ну, для марцыпанаў, то можаце прывозіць яго ў Высацк. Like a cat dragged in from the rain, who goes straight back.